Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І нягледзячы на тое, што я вось так бадзёра пачынаю гэты выпуск, насамрэч назваць сябе бадзёрай сёння я абсалютна не магу. І ўсё таму, што зараз я знаходжуся ў Будапешце, дзе учора я прабегла будапешскі паўмарафон 21,1 кіламетр. Я рыхтавалася да гэтага працяглы час, таму апошнія тыдні не было выпускаў, таму што была самая інтэнсіўная падрыхтоўка. Я прыляцела сюды і зрабіла тое, да чаго ішла, мабыць, 6 гадоў увесь той час, які я бегаю, таму што гэта быў мой першы афіцыйны забег. То бок дагэтуль я бегала проста для сябе, я расказвала вам у папярэднім выпуску, не рыхтуючыся ні да якіх канкрэтных спаборніцтваў, проста рыхтуючыся да таго, каб дасягаць пэўных сваіх мэтаў. Напрыклад, там самае банальнае выбегчы 5 кіламетраў з 30 хвілін ці яшчэ штосьці. А тут, нарэшце, у мяне была канкрэтная мэта, за якую ў канцы далі медальку, далі процьму нейкіх салодкіх штук, вады, яблык і зніжак на розныя мерапрыемствы, нейкія рэстараны, яшчэ кудысьці. Карацей, 80 еўра былі заплачаныя недарэмна. Яшчэ таксама далі майку з лагатыпам марафона. Ну і зразумела, што падрабязна тут пра гэта расказваць не буду, таму што ўсё ж такі, на жаль, пакуль што гэты падкаст літаратурны, а не бегавы. Проста, каб вы разумелі, з чым звязаная такая невялікая затрымка пасля апошняга выпуску, або як можна выпасці з жыцця на нейкі час, калі дасягаеш пэўнай мэты. Ну а цяпер, уласна, пераходзім да сённяшняга 154 выпуска падкаста, у якім мы пагаворым з вамі пра тое, што ж адбылося ў літаратурным свеце ў жніўні. І пачынаем мы традыцыйна з папаўнення вашага, ну і таксама, зразумела, майго спісу, які называецца «Хачу прачытаць». Зараз мы з вамі пагаворым пра навінкі беларускага кнігавыдання ў Беларусі і за яе межамі. І пачынаем мы з Беларусі. Выдавецтва «Медыял» выдала кнігу «Таямніцы старога Менска», якая апавядае пра гісторыю горада ў першыя стагоддзі пасля заснавання. У выданні даступна і захапляльна апавядаецца пра ўзнікненне Менску на рацэ Менцы і пра час ягонага існавання тут з 10 па сярэдзіну 12 стагоддзя. Таксама аналізуюцца вынікі раскопак з 1954 па 2024 год. Наглядна паказваюцца самыя важныя знаходкі. І асабліва ўвага надаецца апошнім раскопкам 23-24 гадоў, калі былі адкрытыя велічныя дубовыя сцены 997 году. І фактычна такім чынам мы атрымалі новую дату заснавання гораду. Бо раней мы лічылі, што гэта 1067 год, калі Мінск упершыню узгадваецца ў аповесці мінулых часоў. Ну але вось цяпер з'явілася інфармацыя больш ранняя. У кнізе крыху менш за 100 старонак, але больш за 200 ілюстрацый, прычым многія з іх публікуюцца ўпершыню. Гэтую кнігу і ўсе астатнія кнігі, пра якія я буду сёння расказваць у выпуску, можна купіць, зразумела, усе спасылкі пакіну ў апісанні. У выдавецтва Рамана Цымберава выйшла перавыданне дэбютнага зборніка вершу «Волюмен 1» паэта і музыкі Міхала Бараноўскага. І вось, што з нагоды перавыдання напісаў сам аўтар. Як рыхтаваліся, то перачытаў змешчаныя ў кнізе творы і сораму не адчуў. Цяпер, магчыма, некаторыя наіўна-рамантычныя радкі я б і не напісаў ці сфармуляваў бы іначай. Але ад напісанага не адмаўляюся, бо сутнасна ўнутры нічога не змянілася. Я вам ужо неаднаразова казала, што выдатна стаўлюся да творчасці Міхала Бараноўскага. Я чытала і першую, і другую часткі гэтага зборніка, то бок першую кнігу і другую, таксама атрымала ў падарунак на дзень народзінаў яшчэ год таму і трэцюю, але пакуль што да яе не дайшлі рукі, бо наогул нешта апошнім часам зусім не чытаецца мне паэзія, вельмі цяжка з ёй. Але вось Міхал Бараноўскі, ягоныя зборнікі, я лічу аднымі з найлепшых у сучаснай беларускай паэзіі. Паводле майго такога непрафесійнага ў паэзіі меркавання, мне здаецца, што гэта неверагодна моцная, якасная і таленавітая паэзія. Таму у вас з'явілася магчымасць прачытаць той самы першы зборнік, у якім сапраўды ёсць процьма вершу, які я проста разбірала на цытаты. Ведаеце, у мяне ёсць такі паказчык, калі мне хочацца нейкі радок зрабіць татуіроўкай на сваім целе. Вось для мяне тады гэта паказчык, што гэта вельмі высокага ўзроўню паэзія, якая не проста высокага ўзроўню, але яшчэ і кранае менавіта мяне, закранае штосьці такое ўнутры мяне. Таму шукайце гэты зборнік па спасылцы ў апісанні да выпуска.
Таксама ў выдавецтве Рамана Цымберава выйшла кніга Янка Купала і Якуб Колас у профіль і анфас з гісторыі сяброўскага шаржу. Гэта навінка ад Сергея Шапрана пра тое, як жартоўна выяўлялі класікаў беларускай літаратуры менавіта ў малюнках. Упершыню сабраныя 44 сяброўскія шаржы на Янку Купалу і Якуба Коласа. Прычым важна, што яны былі зробленыя пераважна пры жыцці класікаў, так што гэта такое вельмі каштоўнае сведчанне мінулай эпохі. У выдаўца Рамана Цымберава выйшла з друку кніга «Вайсковыя могілкі ў Мінску», зберагаючы памяць. Напісалі яе Юры Тамковіч і Павел Каралёў. І фактычна гэта першая за ўвесь час манаграфія асобных мінскіх могілак. Я думаю, што калі вы жывяце ў Мінску ці жылі там нейкі час, вы хутчэй за ўсё хаця б праходзілі міма вайсковых могілак, бо яны знаходзяцца амаль што ў цэнтры, недалёка ад станцыі метро плошча Перамогі. І гэта выдатны некропаль, гэта месца, па якім можна хадзіць і вывучаць гісторыю, і асабліва важнае яно з пункту гледжання літаратурнага, таму што там даволі шмат пахаванняў менавіта беларускіх літаратараў. І гэтая кніга, гэта першая манаграфія, прысвечаная гісторыі яшчэ і аднаго з найстарэйшых сталічных некропаляў, то бок гэта не проста нейкае важнае месца, но яшчэ і адно з найстарэйшых. Гэтае выданне багатае на архіўныя матэрыялы і ілюстрацыі, таксама змяшчае апісанні мастацкіх асаблівасцяў і поўны спіс захаваных пахаванняў. У выдавецтве «Беларуская навука» пабачыла свет 4-я кніга серыі «Фальклорныя скарбы Беларусі». Гэта зборнік беларускіх народных балад з пераказам на расейскую і ангельскую мовы пад назвай «Абярнуся я шэрай зязюляй». І згодна з анатацыяй, гэта самы лірычны зборнік серыі і самы захапляльны, бо менавіта ў баладзе пераказваюцца незвычайныя, неардынарныя падзеі, хоць часта трагічныя ды тужлівыя. Таксама прыемным бонусам да кнігі ёсць аўдыададатак, які даступны па QR-кодзе, які будзе добрым падарункам для аматараў народных спеваў. Ну а тэксты праілюстраваныя адметным відам беларускага народнага мастацтва выцінанкамі, якія стварыла Галіна Жураўлёва. У выдавецтве «Скарына прэс» выйшаў дэбютны зборнік апавяданняў літаратаркі Вольгі Касцюк пад назвай «Дубовыя яблычкі». Як адзначаюць выдаўцы, гэта шчыры і смелы праект асабістага летапісу, які пачынаецца па-расейску, а заканчваецца на беларускай мове і народнай аўтарцы паляшуцкай гаворцы. Цікава, што сама аўтарка жыве даволі далёка. Здаецца, адна з самых аддаленых ад Беларусі кропак – гэта Новая Зеландыя. Ну а яе апавяданні, вершы, эсэ і пераклады публікаваліся ў часопісах, анталогіях і онлайн-выданнях па ўсім свеце. У сваёй творчасці яна часта закранае тэмы, актуальныя для фемінісцкай літаратуры, пытанні дэкаланізацыі і моў. Заказаць кнігу можна на сайце выдавецтва «Скарына прэс», спасылку пакідаю ў апісанні. Яшчэ адна навінка ад выдавецтва «Скарына прэс» – гэта раман нямецкага пісьменніка Маціаса Гёрэца «У Паркера застаўся толькі тыдзень». Гэта твор пра палітыку ў Германіі, і на беларускую мову яго пераклала Галіна Скакун. І гэты раман – гэта захапляльная гісторыя інтрыг, улады і кахання, якая даследуе непераадольную спакусу поспеху і ягонага кошту. Прачытаю вам анатацыю. Сябра Паркера, дасведчаны гулец на палітычнай сцэне Германіі, запрасіў яго стаць медыякансультантам і аўтарам прамоў для перспектыўнага маладога палітыка. Паркер прагне перамогі, яму патрэбны кантракт і грошы, але больш за ўсё яму патрэбны новы пачатак. Так выглядае, што ён ніколі па-сапраўднаму не здолеў спыніцца і перавесці дыханне з таго моманту, як студэнтам з'ехаў у ЗША. Паркер – працоўны качэўнік з глобальнымі сувязямі, заўсёды гатовы кінуць усё і з'ехаць, калі нехта становіцца да яго занадта блізкі. Таму апошняя дзяўчына яго і кінула. Цяпер ён зноў у Германіі, і Анэлі Шнайдер, амбіцыйная і загартаваная памочніца яго новага кліента, кідае яму штораз новыя выклікі. Як па мне, анатацыя гучыць даволі захапляльна, таму з задавальненнем прачытаю гэты твор, які таксама можна купіць па спасылцы ў апісанні. Ну і яшчэ адна навінка выдавецтва «Скарына прэс» – гэта пераклад найноўшага фемінісцкага эсэ французскай філосафкі і гісторыка Элізабет Бадэнтэр, ці, калі яна французская, Бадэнтэр, хутчэй за ўсё націск будзе так ставіцца. Кніга называецца «Панове, паднапружцеся», і ў арыгінале яна выйшла ў мінулым годзе. Пераклаў кнігу Уладзіслаў Гарбацкі. І эсэ прысвечана страйку улонняў, які хвалюе свет з антычных часоў. Раней ён быў утопіяй ці ўяўнай страшылкай. Але ў 20 стагоддзі жанчыны ў заходнім свеце нечакана распачалі гэты страйк насамрэч. І нам усім цяпер давядзецца жыць ягонымі наступствамі. У эсэ гучаць тэмы, якія філосафска ўздымала ў сваіх іншых творах.
як сучаснай жанчыне спалучыць мацярынства і прафесійны росквіт, праблематычнасць і складанасць мацярынства, канфлікт паміж ролямі жанчыны і маці, безупынная рызыка вяртання кансерватыўнага бумерангу, які ставіць пад сумнеў фемінісцкія заваёвы і многія іншыя тэмы. На думку выдаўцоў, гэта эсэ актуальна і для Беларусі, дзе, як і ва ўсёй Еўропе, крытычна зніжаецца нараджальнасць. Беларускія ўлады 4 гады не публікавалі звестак аб нараджальнасці і смяротнасці. І толькі нядаўна Белстат падзяліўся інфармацыяй за 24 год, якая не выглядае аптымістычнай. Наколькі я ведаю, таксама ў Польшчы ёсць пэўныя праблемы, што зніжаецца нараджальнасць. І мне здаецца, гэта нейкі такі агульнасусветны крызіс, таму што зумеры, больш маладое пакаленне наогул неяк адмаўляецца ад гэтага ўсяго, таму нават цікава, да чаго гэта нас прывядзе далей. Выдавецтва Грунвальд Паблішынг выпусціла беларускую кулінарную кнігу Алеся Белага ў перакладзе на англійскую мову. Гэта істотна перапрацаванае, пашыранае і абноўленае выданне той працы, якая ўпершыню з'явілася па-англійску ў 2009 годзе. У гэта выданне ўвайшло каля 200 рэцэптаў і больш за 50 здымкаў, так што кніга атрымалася даволі грунтоўнай. Чытачы ў ёй пазнаёмяцца як са шляхецкімі стравамі, так і з тым, што гатавалася на звычайных вясковых кухнях. У кнізе выяўлены сотні гадоў беларускіх, ашкеназскіх, татарскіх, польскіх і літоўскіх традыцый, якія суседнічалі і ўзбагачалі адна адну ў нашым краі. Некаторыя рэцэпты перадаваліся з пакалення ў пакаленне, іншыя рэканструяваліся са старых кніг, а многія ўпершыню з'яўляюцца на англійскай мове, і ўсе адаптаваныя для сучаснай кухні 21 стагоддзя. Заказаць кнігу можна па спасылцы ў апісанні да выпуска на сайце выдавецтва. У выдавецтве Фляумбаум выйшаў з друку дэбютны раман Марыі Пархімчык пад назвай «Эйфарыя». Мяне зацікавіла анатацыя да гэтай кнігі, якая гучыць так. На IT-востраў у цэнтры Еўропы прыязджаюць журналіст Пітер Уордсворт і мастацкі кіраўнік танцавальнага калектыву Кацярына Фёдараўна. Ён збіраецца зрабіць яскравую гісторыю пра змрочную рэспубліку. Яна годна выступіць на свяце ўраджаю. Усё ад пачатку ідзе не па плане. Героям даводзіцца прайсці праз выпрабаванні, якія стварае для іх нехта на востраве. Аднак хутка прыгоды пачнуцца і для тых, хто імі кіруе. Дзе праўда, дзе выдумка, дакладна не скажа ўжо ніхто. Разам з героямі эйфарыі чытач завітае на юбілей народнага артыста, зазірне ў цэнтр псіхічнага здароўя, наведае шыкоўны замак, паглядзіць лялечны спектакль, дасць драла ад лясных драпежнікаў і разгадае загадку ўсюдыісных помнікаў пра вадыру. Гэтую кнігу я ўжо паспела прачытаць, літаральна некалькі дзён таму. Але пакуль свае ўражанні спойлерыць не буду, праз нейкі час з'явіцца ў выпуску больш падрабязная размова пра гэтую кнігу. У выдавецтве «Вясна» выйшлі 2 першыя кнігі гістарычнага рамана «Сільва Рэрум» Крысціны Сабаляўскайце ў перакладзе Сергея Шупы. Усяго будзе 4 кнігі, і вось палова з іх 2 ўжо ёсць у продажы. Гэты твор літоўскай пісьменніцы – гэта вялікі, захапляльны, поўны інтрыг і прыгодаў панарамны раман пра нашу гісторыю. Назва «Сільва Рэрум» па-лацінску гэта «лес рэчаў». Гэта папулярны ў 16-18 стагоддзі сярод літоўскай шляхты жанр. Гэта такая сямейная кніга, якая перадавалася з пакалення ў пакаленне, дзе запісваліся важныя жыццёвыя падзеі. Можна сказаць, такая хроніка адной вялікай сям'і. Падзеі першай часткі адбываюцца ў 1659-1667 гадах у Вільні і ў далёкім жамойцкім двары, сядзібе шляхецкага роду Нарвойшаў. Ну а падзеі другой кнігі адбываюцца ў 1707-1710 гадах. Паўночная вайна, чума, раскоша і галеча, шведскія і расійскія салдаты, яўрэйскія лекары, упартыя жамойты і іранічныя вільняне. І, вядома, наступнае пакаленне шляхецкага роду Нарвойшаў. Мяне вось акурат у гэтай анатацыі прывабілі паўночная вайна, чума, раскоша і галеча. Гучыць, мне падаецца, даволі цікава. Ну, а таксама важна, што гэты цыкл гістарычных раманаў вельмі высока цэніцца ў самой Літве, бо літоўцы, выбіраючы ў 2018 годзе 100 кніг стагоддзя, прысудзілі гэтаму раманнаму цыклу ажно 3е месца. Ну і таксама важна, што за мяжой у суседзяў гэтая кніга таксама стала даволі папулярная. Напрыклад, у Латвіі раманы былі абраныя ў спіс 100 самых любімых кніг латышоў усіх часоў. Ну а пасля публікацыі ў Польшчы першы раман гэтага цыклу стаў бестселерам, а ў 2016 годзе выйшаў у фінал прэстыжнай цэнтральнаеўрапейскай літаратурнай прэміі «Ангелус». Так што паглядзім, ці стане гэтая кніга нейкім хітом і ў беларускіх чытачоў.
У фонда камунікат выйшла другое выданне кнігі Сергея Дубаўца «Майстроўня. Гісторыя аднаго цуду» з нагоды 45-х угодкаў майстроўні, адной з першых нефармальных арганізацый у сучаснай гісторыі Беларусі. Майстроўня – гэта аповед пра тое, як у сумнай шэрай паўсядзённасці савецкага існавання з'явілася бліскучая унікальная беларуская ідэнтычнасць. На каляды 1980 года група менскіх студэнтаў, якія назвалі сябе майстроўняй, вырашылі адрадзіць старую народна-абрадавую песенную традыцыю калядавання ў цэнтры горада. Як аказалася, гэта быў толькі першы крок. Неўзабаве гэтая група стала ядром нацыянальнага руху, які пачаў расці і пашырацца па ўсёй Беларусі і ўрэшце прывёў да стварэння незалежнай беларускай нацыі. І вось у гэтай кнізе мы пабачым гісторыю пра чароўныя пачаткі майстроўні і яе заснавальнікаў. 50 чалавек, чыё падарожжа пачалося 45 гадоў таму. Лёсам удзельнікаў легендарнай суполкі стала незалежнасць краіны. Ну а цяпер перайдзем да папярэдніх заказаў. Якія кнігі яшчэ нельга купіць, але ўжо можна заказаць і аплаціць, а атрымаць пазней. Напрыклад, у нас у выдавецтве запусціўся папярэдні заказ на дэбютную кнігу тэлевядоўцы і шоумена Дзяніса Дудзінскага, якая называецца «Пацібулум. 10 дней аднаго горада». Кніга напісаная па-руску, і гэта раман пра ўладу і беспакаранасць, пра мяжу паміж страхам і геройствам, пра тое, як лёгка людзі ператвараюцца ў натоўп і як цяжка заставацца чалавекам. Што адбудзецца з горадам, калі яго жыхарам даць права выбіраць паміж смерцю і ганьбай? Колькі дзён трэба, каб абывацель ператварыўся ў ката? Як хутка чалавек, пазбаўлены абмежаванняў, скіне маску маралі? 10 дзён. Роўна столькі трэба, каб свет звыклага горада абрынуўся. У вас яшчэ ёсць літаральна некалькі дзён на тое, каб аформіць папярэдні заказ, ну а старт продажу кнігі запланаваны на 15 верасня. Таксама ў нас у выдавецтве хутка выходзіць раман «Дзюна» Фрэнка Герберта ў перакладзе Ігара Кулікова, і мы ўжо адкрылі на яго папярэдні заказ. «Дзюна» – гэта знакавы навукова-фантастычны раман амерыканскага пісьменніка Фрэнка Герберта, які справядліва лічыцца адным з найвялікшых твораў у гісторыі сусветнай фантастыкі. Твор упершыню быў апублікаваны ў 1965 годзе і адразу заваяваў прызнанне не толькі чытачоў, але і крытыкаў, і стаў лаўрэатам 2 самых прэстыжных жанравых узнагарод – гэта прэміі Хьюга і прэмія Небюла. Выхад кнігі запланаваны на 8 кастрычніка у гонар дня народзіны ў Фрэнка Герберта, ён тады нарадзіўся. Ну а пакуль што вы можаце аформіць папярэдні заказ па самай нізкай цане, таму што адразу пасля выхаду кніга будзе прадавацца трошкі даражэй, так што раю вам звярнуць увагу на папярэдні заказ і зрабіць яго ўжо цяпер. Асабіста я хіба найбольш за ўсё ў гэтым годзе, ну калі не лічыць новай кнігі Рэбекі Кван, якая выйшла вось літаральна пару тыдняў таму, але калі глядзець менавіта на беларускае кнігавыданне, то хутчэй за ўсё менавіта «Дзюна» гэта тая кніга, якую сёлета я чакаю найбольш. У выдавецтве «Грунвальд» у верасні выйдзе кніга музыкі Уладзіслава Наважылава «Білінгва». Вы можете ведаць Уладзіслава Наважылава пад псеўданімам Леслі Найф. Гэта вакаліст гурта God's Tower. Калі вы знаёмыя з беларускай цяжкай музычнай сцэнай, то Леслі Найф – гэта імя, якое вам штосьці ды гаворыць. Ужо цяпер можна заказаць навінку на сайце выдавецтва. Гэта зборнік паэзіі і прозы, у які ўключаныя творы, напісаныя ў перыяд з пачатку стагоддзя да нашага часу, а таксама вершы, напісаныя пасля ўцёкаў з Беларусі з нагоды палітычнага пераследу. Выдавецтва «Лысы чэрап» адкрывае перадзамову на новую кнігу «Дача. Расказы 2008-2021» Паўла Антіпава. Адметнасць схемы, паводле якой працуе выдавецтва, палягае ў тым, што будзе выдадзена менавіта столькі кніг, колькі яны атрымаюць папярэдніх заказаў. Адпаведна, памер накладу вызначаеце вы, патэнцыйныя чытачы. Гэта ўжо 5-я кніга Паўла Антіпава, рэдактара праекту «Літрадыо», аднаго з заснавальнікаў выдавецтва «Мяне няма». Заказаць кнігу можна праз платформу Кофі на старонцы выдавецтва «Лысы чэрап». Спасылку пакінула ў апісанні да выпуска. Ну а цяпер да кніжных навін жніўня. І пачынаем мы з Беларусі. Там, як заўжды, цудоўныя навіны пра чарговыя кніжныя забароны, бо Міністэрства інфармацыі абнавіла спіс друкаваных выданняў, якія змяшчаюць інфармацыйныя паведамленні і або матэрыялы, распаўсюджванне якіх здольны нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Тут важна заўважыць, што гэта не той спіс, які экстрэмісцкі, гэта проста кнігі, якія не пажаданыя для продажу. То бок, хутчэй за ўсё, як я разумею, гэта тыя кнігі, якія вы, ў прынцыпе, можаце мець дома, але калі вы кнігарня, то прадаваць гэтыя кнігі не пажадана, лепш прыбраць іх з продажу. Агулам у спіс дадалі 31 кнігу,
У тым ліку такія можна назваць іх ужо творамі, мабыць, сучаснай класікі, як, напрыклад, таемная гісторыя Донны Тарт. Донна Тарт, паводле майго меркавання, сапраўды жывы класік літаратуры. І гэта жанчына, якая зрабіла для літаратуры шмат, напісаўшы усяго колькі ў яе, здаецца, 3 кнігі: таемная гісторыя, Шчахол і маленькі сябар. І ўсе гэтыя кнігі сталі сусветнымі бестселерамі, хітамі, якія чытаюць і перачытваюць дагэтуль. Але вось для беларускіх уладаў яны прадстаўляюць велізарную небяспеку. Таксама з тых кніг, якія я чытала, з такіх даволі знакавых для свайго жанру, гэта, напрыклад, «Невідзімкі» Чака Паланіка. Ну, тут зразумела, літаратура проза Паланіка даволі спецыфічная, таму абсалютна не дзіўна, але тым не менш даволі крынжова, што ён забаронены. Таксама сярод аўтараў ёсць Уладзімір Сарокін і ягонае 30-е каханне Марыны, Энтані Бёрджэс, «Семя жадання», «Жыццё на продаж» Юкія Місімы і многія іншыя даволі знакамітыя аўтары. І ведаеце, пасля такіх спісаў забароненых адразу ўзнікае жаданне ўсе гэтай кнігі ўзяць ды перачытаць. Раман «Слон» Сашы Філіпенкі ў арыгінале па-руску з'явіўся на маркетплейсе Wildberries. Але пытанне з продажамі рамана было урэгулявана неабыякавымі менш чым за суткі. Яшчэ ў пачатку жніўня Саша Філіпенка сам у сваім фейсбуку падзяліўся інфармацыяй пра тое, што ягоны новы раман «Слон» па-руску ў арыгінале можна цяпер купіць у Wildberries. Гэта папулярны ў Беларусі маркетплейс, там, дзе можна купляць таксама кнігі, і кнігі рускамоўныя, прынамсі, там прадаюцца па даволі прывабных цэнах. Часцяком нашмат танней, чым у беларускіх кнігарнях. Ну, вось і «Слон» таксама там з'явіўся ў продажы, але на гэта звярнулі ўвагу прапагандысты, якія сказалі, што рана радуецца Саша Філіпенка гэтаму з'яўленню, і ў адным праўладным канале паабяцалі, што даволі хутка урэгулююць гэтую сітуацыю, пытанне з продажам кнігі «Слон» у Беларусі. Ну і ўжо праз некалькі гадзін раман стала набыць немагчыма, паведамлялася, што кнігі няма ў наяўнасці, ну а прапагандысты падзякавалі ўсім, хто меў да гэтага дачынення. Але важна, што пасля гэтага выдавецтва «Гутенберг» з ініцыятывы пісьменніка выклала ў агульны доступ беларускі пераклад рамана, прычым бясплатна. Але не ведаю, чым беларускім прапагандыстам так нашкодзіў раман «Слон». Я прачытала гэтую кнігу, і пакуль што, паводле майго меркавання, гэта хіба найгоршая кніга Сашы Філіпенкі. Я даволі добра стаўлюся да яго творчасці. Не фанатка, але я прачытала ўсе яго раманы, магу іх рэкамендаваць пэўным людзям. Але вось менавіта «Слон» стаў той кнігай, якая нават у нейкай ступені мяне раззлавала. Я трошкі нават выбесілася ад гэтай кнігі, бо ўсе тыя заявы, якія я чытала ад аўтара, калі ён яшчэ рабіў нейкую прамоцыю кнігі, і ці калі яна толькі выйшла, вось гэтыя ўсе заявы пра тое, што гэтай кнігай ён спрабаваў звадзіць нас у пекла, не ведаю, мяне ў пекла гэтай кнігай ніхто не адвёў, толькі, можа быць, у нейкае літаратурнае пекла, у якім як бы жывуць дрэнна напісаныя кнігі. Вось гэта, магчыма, было з той оперы. Але менавіта сюжэтна, неяк зместава, мяне ні ў якае пекла ніхто не вадзіў. Як бы чыталі мы кніжкі і пагорш, можа быць, кагосьці гэты раман сапраўды ўразіць, там ёсць не надта прывабныя моманты, звязаныя з расчалавечваннем чалавека, але, ну, ўсё роўна гэта было так даволі слаба. І агулам гэтая кніга, зноў жа, мне не падалася звязанай з Беларусю, бо там не называецца нейкі канкрэтны рэгіён, у якім адбываюцца падзеі, але чытаючы кнігу, ты, ну, як быццам бы уяўляеш сабе Расію і жыхароў тыповых расіян, і, ну, як бы, а прычым тут Беларусь, зноў жа, незразумела. Магчыма, у тых, хто прачытаў з маіх слухачоў, ёсць нейкае іншае меркаванне, было б цікава, калі б вы падзяліліся ім у каментарыях. Ну, а трошкі пазней, у нейкім з асобных выпускаў, я раскажу больш падрабязна пра кнігу «Слон», пра тое, што ж мяне ў ёй так выбесіла і чаму яна мяне раззлавала. Арганізатары прэміі «Гідройце» абвясцілі выбар журы прэміі пасля галасавання за доўгі спіс гэтага сезону. І паводле статута ў доўгі спіс прэміі «Гідройце» павінны ўваходзіць 12 кніг. Але сёлета журы не змаглі выкінуць адну лішнюю, таму ў спіс трапіла 13 выданняў. З усімі кнігамі вы можаце азнаёміцца па спасылцы ў апісанні да выпуску, там будзе поўны спіс. Ну а калі будзе абвешчаны кароткі спіс, тады мы з вамі ўжо больш прадметна пагаворым пра кожную з кніг. Я раскажу вам падрабязна пра ўсе 6. Я спадзяюся, што ў кароткі спіс ужо трапіць акурат 6 кніг. Ну а цяпер звернемся да літаратурных навін свету, і першая навіна пра адну з маіх любімых тэм — гэта аўкцыёны і тое, за якія вялікія грошы можна на іх купіць нейкія рэдкія або першыя выданні пэўных кніг.
І вось такім чынам неверагодна рэдкае першае выданне хобіта было прададзена на аўкцыёне за 43 000 фунтаў стэрлінгаў. Гэта 10 прыкладна 60 000 даляраў. Лічыцца, што з першапачатковага накладу ў 1500 экземпляраў захавалася ўсяго некалькі сотняў. Ну а гэтае рэдкае першае выданне было знойдзена падчас уборкі дома. Асобнік пераплецены ў светла-зялёную тканіну і змяшчае чорна-белай ілюстрацыі Толкіна. Данія адменіць ПДВ на кнігі, каб прыцягнуць больш людзей да чытання. Міністр культуры заявіў, што ўрад прапануе адмяніць стаўку 25%, самую высокую ў свеце, у сваім законапраекце аб бюджэце. Так што бачыце, нават у вельмі прагрэсіўнай Даніі ПДВ на кнігі зараз трошкі больш, чым у Беларусі. У Беларусі ён складае 20%, а ў Польшчы даволі нізкі 5%. Ну і міністр культуры Даніі Якаб Энгельшмідт абвясціў, што ўрад прапануе ў сваім законапраекце аб бюджэце наогул адмяніць падатак на кнігі. І чакаецца, што гэтая мера будзе каштаваць каля 38 мільёнаў фунтаў стэрлінгаў у год, і гэта вельмі шмат грошай. Я ўжо не буду пераводзіць гэта ў даляры, таму што мне падаецца, што гэта нейкая проста неверагодная сума. Міністр сказаў, што працаваў над гэтым, бо лічыць, што яны павінны зрабіць усё магчымае, каб пакласці канец крызісу чытання, які, на жаль, распаўсюджваецца ў Даніі ў апошнія гады. Ён вельмі ганарыцца, што атрымалася пераканаць калег, што такія вялізныя грошы варта выдаткаваць на інвестыцыі ў культуру датчан. Цікава, што іншыя скандынаўскія краіны таксама спаганяюць стандартную стаўку ПДВ ў памеры 25%, але яна не распаўсюджваецца на кнігі. Напрыклад, у Фінляндыі гэта ўсяго 14%, у Швецыі 6%, а вось у Нарвегіі наогул 0%. Салі Руні можа быць арыштаваная па законе аб тэрарызме пасля таго, як паабяцала выплаціць роялці арганізацыі Palestine Action. Пісьменніца паабяцала аказаць фінансавую падтрымку групе, забароненай брытанскім урадам як тэрарыстычная арганізацыя. Пра гэта папярэдзіў юрыдычны эксперт, бо арганізацыя Palestine Action у ліпені была прызнаная ў Вялікабрытаніі тэрарыстычнай арганізацыяй, так што калі б Руні заявіла пра гэтую падтрымку, напрыклад, дзе-небудзь на якім-небудзь брытанскім кніжным фестывалі, то тады б дакладна яна падпадала пад гэта, таму што падтрымка гэтай арганізацыі ў Вялікабрытаніі з'яўляецца злачынствам у адпаведнасці з законам. Але Салі Руні настойліва сцвярджала, што яе кнігі, прынамсі на гэты момант, па-ранейшаму выдаюцца ў Вялікабрытаніі, яны даступныя ў кнігарнях, не толькі ў кнігарнях, нават у супермаркетах. І ў апошнія гады дзяржаўная тэлекампанія Вялікабрытаніі таксама паказала па тэлебачанні экранізацыі яе раманаў і рэгулярна выплачвае ёй роялці. І яна па-ранейшаму мае намер выкарыстоўваць гэтыя даходы ад сваёй працы і наогул усю сваю публічную платформу ў цэлым, каб працягваць падтрымліваць Palestine Action і прамыя дзеянні супраць генацыду усімі магчымымі спосабамі. І каб гэта быў нейкі палітычны падкаст, каб я надта моцна разбіралася ў палітыцы, магчыма, тут былі б зараз нейкія развагі, а пакуль што мне неяк не надта хочацца нават разважаць на гэтую тэму, таму што я агулам не вельмі прыязна стаўлюся да творчасці Салі Руні, пакуль што ўсе яе кнігі, якія я чытала, абсалютна не прыйшліся мне даспадобы. Я лічу яе даволі пераацэненай сучаснай аўтаркай, прынамсі для нейкіх нашых шыротаў. І гэта былі ўсе навіны жніўня, пра якія мне хацелася вам расказаць, таксама ўсе кніжныя навінкі жніўня. Мы з вамі сустрэнемся ўжо ў наступным звычайным выпуску, дзе я буду працягваць расказваць пра тыя кнігі, якія чытаю ўласна цяпер, сёлета, дзяліцца з вамі найлепшымі або найгоршымі кнігамі, якія мяне раздражнялі, злавалі, як, напрыклад, кніга Сашы Філіпенкі, пра якую я ўжо згадвала раней. Ну а на сёння гэта ўсё. З вамі была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.